Вітаю ўсіх, я шосты касплеер Эвеліны Хромченка, Кірыла Калеснік, і гэта умоўна геніяльнае шоу. Это шоу, у якім смешныя адказы каштуюць амаль столькі ж, колькі і правільныя. Шоу, у якім вы можете даведацца трошкі больш пра Беларусь, і шоу, якое мы лічым умоўна геніяльным. І гэта наш 8-мы выпуск! Умоўна геніяльнае шоу. Калі разумна не жартуеш, на шоу прыйшоў. Умоўна геніяльнае шоу. Сёння мы маглі бы піць піва на Зыбіцкай, но валаводы валаводзяць праз чэмпіянат свету па футболе, альбо генераваць нейрапорна з сёстрамі Груздзевымі, але ў нас ёсць сумленне. Уявілі, Васялена уявіла. Насамрэч няма ў нас сумлення, але калі мы ўжо сабраліся сёння, давайце зоймемся тым, што любім больш за ўсё. Паадказваем на пытанні, пажартуем, і гэта ўсё. Сустракайце, нашы сённяшнія гульцы. Матчына асалода, татава прыгода, віцебскі стендап да імпроў-комік Ілля Шлімакоў. Дзяўчына, што калі трэба да ветру прэтэнзію выставіць, QA-інжынер Саша Белая. І тайны амбасадар фразы «Каб цябе ў рот мачалі, дык каб зубы маўчалі» Алена Дзяркач. Ну чаму тайны адразу? Я падбіраў пад вас прыказкі і прымаўкі. Вось, для некаторых прыдумаў самастойна, але вы ніколі не здагадаецеся, для каго менавіта. Перад пачаткам нагадваю, што вы можете ціснуць падабайкі. Гэта падтрымае нас і пакажа актуальнасць праекту. Таксама вы можете падпісвацца. Яшчэ я хацеў бы расказаць, што нам даслалі першы падарунак нашаму шоу. Ведаеце, вось гэты прыгожы малюнак. Да кому? Хто нам дашле грошы? Нумар маёй карткі. Гэта малюнак Змітрая Тышкевіча. Гэта беларускі малады мастак. Вось, ён даслаў нам такі невялічкі падарунак. Я адшмурэць як у захапленні ад стылістыкі. Вось, таму зайздросціце сучкі, а калі не хочаце проста зайздросціць, прыходзьце да яго на аккаунт і глядзіце, у яго ёсць шмат работ. Раунд нулявы, бліц. Наш нулявы раунд, які дазваляе вам размяцца. Я задаю вам простае пытанне, ваша задача адказаць на іх як мага найменш правільна. 3, 2, 1. Як называецца працэс, калі людзі падымаюцца па штучных або натуральных скалах? Крэмацыя. Што можна знайсці ў старажытна-грэчаскіх міфах пра Зеўса? Бацькоў. Тэорыю чаго стварыў Альберт Эйнштейн? Agile. Што азначае чорны колер у традыцыйным японскім мастацтве? Што іншая фарба скончылася. Што вынайшаў Брайль для людзей са слабым зрокам? Слабы гук. Што такое аўтарскае кіно? Раз'ёб на грошы. Што намалявана на дзяржаўным сцягу Швейцарыі? Непатрэбства. Которая група крыві лічыцца універсальнай для донарства? Пас. Як называецца прыбор для назірання за далёкімі аб'ектамі? Вочы. Як называецца мастацтва складання паперу? Папіроскі. Што выміраюць у герцах? Дыназаўры. Якая краіна славіцца пірамідамі? Беларусь. У Віцебску 3. Добра. На гэтым раунд мы закончваем. Так, апладысменты. Раунд першы. Мы ведаем лепш. Вы пачуеце пытанне, на якое эксперт даў свой адказ. За ягоны варыянт вы атрымаеце 2 балы. Калі здагадаеце за смешны 1. Напрыканцы мы абяром з усіх варыянтаў той, які, на нашу думку усіх, падыходзіць найлепш. За гэта вы атрымаеце яшчэ плюс 2 балы. Назвалі самы найэфектыўнейшы народны спосаб барацьбы з пустазеллем. Сарнікамі. Дзякуй. Садзіць траву.
якусь специфічную? Не, звычайную. Ну, звычайная трава это і ёсць пустазелля. Ну, вось, у у них беларускай. там пачынаецца бойня. Ты садзіш одну левую траву, другую правую. Все. І называем гэта чэмпіянат сусвету. Напрыканцы атрымліваецца фізаліс, таму што таго ж колера, як Трамп, так? Ён перамагае. Мгм. Заліць усё бетоном. Не, бетон не дапамагае, таму што вот я ездзіл калі на могілкі, І там мясцовага вампіра залівалі бетоном, каб ён не просто там было вылез. шмат могілак, якія з бетону, і там Боже, каго ж там пахавалі-то? ну шмат каго, гэта З орша. 90-х так усіх. Гэта орша, там шмат. Так, напалм. Ты адчуваеш пах, але ў нас не раніца. Бетон і напалм. Бетон Пакуль што ідзем стабільна. Гэта, ведаеце, гэта альтэрнатыўны сусвет Савецкага Саюза. Вось серп і молат, напалм і бетон. Унукі. Унукі, Я паясню. плюс бал. Зразумела Да, даволі. прыводзіш роту унукаў, а калі ты яшчэ вырасціў алкаша, то ён за бутэльку будзе працаваць дзе заўгодна. Мне падабаецца, з якім захапленнем ты мне гэта кажаш. Калі апівуха будзе ў тваёй сям'і, гэта ж такое можна зрабіць. Добра, плюс бал. Завесці кроліка. Аднаго. Так. Ты бачыў, колькі яны жруць? А колькі ебуцца? Ну тады трэба двух? Да не, ён адзін там спраўляе. Я беў усё Ён там пустазелле. Добра, плюс... А калі вырасціць Плюс кроліка кролік. алкаша? Я магу зачытаць арыгінальную навіну. Мгм. Пустазелле больш не расце. Што трэба пакласці на зямлю адзін раз, і вы забудзецеся пра траву? Пакласці на зямлю хер. Мгм. Тады нічога расці не будзе. Нет, тебе просто ўсё роўна. Ну, хер не трэба класці, таму што, па-перше, я спрабаваў, усё вырасла, я не пра Хер хер так- зараз. Каму ты пиздишь? По-другое, мабыць, трэба палажыць нейкі план дзеянняў, каб нешта... Ведаць, каб пустазелле ведала, адкуль рыхтуецца напад? Да, Вось мабыць. гэтых 4 бакоў плота рыхтуецца напад кратоў. Кратоў, гэта не... Пра палякаў нешта ты зараз пачаў, так? Всё, не пусціць. Нагадваю, што мы, як Беларусь... Вось ведаеце, мне ўсё жыццё казалі, што Беларусь знаходзіцца ў цэнтры Еўропы. Аказалася, што Беларусь знаходзіцца ў цэнтры Курвалэнда. То бок мы тэрытарыяльна роўна пасярэдзіне тых усіх краін, якія выкарыстоўваюць умаўленне слова «курва». Вось мы ў цэнтры Курвалэнду. Гэта як Діснейленд з Мікі Маусам, толькі лепш. Курва. Гэта што, новы слоган Макдональдса? Макдональдс Польша. Курва. Карпорацыя Дысней вырашыла знайсці для сябе новы рынок. Новы рынок, так. Так, мабыць, палажыць нейкі прадмет. Нейкі прадмет. Тады гісторыю 7 клас, там хуета поўная. Аб'яе нават пустазелле. Гніе, так, плюс бал. А ідэя ў тым, што гэты прадмет трэба пакласці на пустазелле ці на зямлю, і На яно не зямлю. будзе расці. На зямлю. Не будзе расці. Нейкае, мабыць, угнаенне. Ты разумееш, як угнаенне працуе? Хімозу Так, нейкую. я хожу на працу, я разумею, як она працуе. Сука, плюс бал. Ага. Цезій 137. Нарешті. Добре, плюс бал. Де збагачений уран? Трэба пакласці цэлафановую плёнку. Гэта зробіць тэплічны эфект, але сэнс ты прыкладна ўлавіла. Прэзент? Вы выкарыстоўваеце яго, калі вы пераязджаеце, вось, напрыклад. Аўтамабіль? Аўтамабіль! Прыбяжыць Якубовіч і адразу ніякага пустазелля. Куды ён прыбяжыць? Там Плюс аб'еўся бал. гэтых агуркоў. Так, ну нешта, што мы выкарыстоўваем, калі Мы не пераязджаем. выкарыстоўваем коробкі, у нас няма столькі грошай да коробкі. Правильно, кардон. Дасведчаная дачніца расказала. Трэба раскласці на зямлю звычайны упаковачны кардон.
той самы, што пыліцца пасля куплі мэблі або тэхнікі. Прынцып вельмі просты. Кардон цалкам перакрывае доступ святла да глебы. Без сонечнага святла большасць пустазелля паступова гніе і губляе здольнасць развівацца, як і вы. Дык вось, Нифига себе, мы набываем мэблю и технику. Да, слухайте, гэта нейкая... Ясі, вы Ясі, набываеце ну. мэблю і ты... Так, я так само здивилась. Откуда у Гэта вас нейкі грошы? такі, да, узровень шляхта сучасная. Бо пакеты, якія не прапускаюць святло, зробяць тое ж самае. Записывайце. добра, сэнс у тым, што калі вы шляхта і вы У выкарыстоўваеце вас есть земля. кардон, глеба, зямля, так, калі у вас Пустазелле. пустазелля, вось гэта ўсё. Ведаеце, што нельга выкарыстоўваць фарбованы кардон, трэба выкарыстоўваць толькі звычайны. То бок ад абутку Гуччы не падыдзе, да? Не, Ну, окей. Нет, А вось Дмітрий Кардон неяк звязаны з гэтым ці не? Просто цікава. Не, ну калі яго пакласці, ён таксама не будзе прапускаць свет. але нядоўга, потым пачне разлагацца. Так, дык вось. Добра. Які варыянт вам падабаецца найбольш? Ёсць цэзій 137, ёсць гардон. Што вы яшчэ казалі сёння? Напалм. Напалм. Падабаецца напалм? Напалм? Даляры. Камусьці спадабаліся даляры? Напалм. Каму не падабаецца? Кому не подобается доля. Добра, давайте, у нас 3 варыянты. Хто за даляры? Пахлопайся. Кто за евро? Хто за напалм? Хто за гардона? Перамог Дмітрый Гардон. Ну, хто б мог падумаць, што тут? Што тут? Плюс 2 балы Ілля. За правільны адказ 2 балы Саша. Дык вось. Другі раунд. Беларускія ныці. Раунд, у якім мы вырашаем праблемы стрэц. Калі там праблемы няма, мы іх ствараем. Плюс 1 бал за смешны адказ, плюс 2 за правільны. Пасля вы зможаце прапанаваць свой варыянт каментара пад допіс. Найлепшы атрымае яшчэ плюс 2 балы. Беларус жыў сваё найлепшае жыццё, бо афіцыйна на працы мог... Не працаваць. Не, але добры варыянт. Зараблять гроши. Хуйню не нясі. Добра. Мог нешта вараваць, як і ўсе варуюць з працы. Толькі афіцыйна. Толькі афіцыйна. Вось у него был дазвол на нейкую вось... Ён уладкаваўся ў GTA 6 онлайн. Вось, і там... GTA 5. Не, GTA 6. Ну, это- Ужо на бета-тэстинге. На яком? На твоем? Бета — это белорусский тест. Все. Б от Беларуси. Альфа американский. Ну, Б белорусский. Альфа не працуе. Гамма не ведаю. Гонконгский, мабыць. Гамма радиация. Грузинский. Альфа не працуе. Вы ўсе ведаеце, у Беларусі не працуе альфа. Добрая навіна, дзякую. Так, вось. Піць піва. Дэгустатар піва. Уліцкі гэты завод, якіх ён там... Ігрыстых він. Ігрівых. Дарэчы, калі вы не ведаеце, у беларускай няма вось паняцця ігрыстыя віна, яны ў нас шумныя. Шумная. Шумныя віна. Шумная келья. Шумныя. Выклікайце міліцыю, у нас піва А існуе шуміць. шумная келья? Так, старая шумная келья. І моя шумная фрау. Не, ну мог же смажыць шашлындос. У меня есть прапанова лепей. Навошта смажыць шашлындос, калі можна на працы есці шашлындос? Дэгустатар шашлыку Ну. у Макбай. Новая пазіцыя. Вы ведаеце, там же зрабілі, што ў нас не амерыканы, а кофе па-наску. Вось цяпер не люля-кебаб, а беларускі шашлык. Ёсць мем, там такая рэклама, билборд, там «Отведай маминых люлей», і жанчына з шашлыком стаіць. А калі б жанчына была Шакірай, то было бы адведама іх ла-ла-ла-лай. Can you see? Шашлык! Не, існуе же жанчына Шакіра, ты не ведала? Шашлыкіра? Это ж спявачка. Новая міфічная істота. Беларускія пачвары, Шакіра. Шакіру Ніл. Вось ведаеце, прыходзіш у лес, лай-лай-лай-лай-лай. Гэта дзікае паляванне Шакіры. І побач яшчэ Майкл Джексон. І армія андедаў з ім, типа,
Because it's thriller night. Вибачай, ти ж була наставниця ангельська, я так хуївар тут тримаю. Так вот. Ну не обов'язково. Правильно, Усі правильно, розповідають. Дикс. Правильно, Дикс. Дикс. Or penis. Раз Пеніс. Penis. Грузинською П. Я сьогодні, ось коли їхав у таксовці, я знайшов тримав пеніс. тримав пеніс кіровці, переблитав. Ось тому я буду вчитися здавати на автоматі. А за жартами відчувається, що під час перерви було вініше. Так. Не, был пенис. І Шакіра. Кен... Пеніс Шакіри. Я хотела сказать, головне кабне пеніс Шакіри. Коли мене глядить моя мать, Виключіть. Привітання Сашина маті. Так, ми Welcome її to the вельми- club. Ми її вельми любимо. Саша, готую камеру. Яна нічого не тримала. Передаємо привіт мамі. коли мене глядить у гэту камеру моей маті. А твоя маті з нами у одним покої? Ой, вибачайте, фраза «Калі ў гэтую камеру глядзіць моя маці» ад беларуса гучыць вельмі сумна. Так вот, Шакіра. Запитання було. Шакира. Мог слухать Шакиру. Беларус жыў сваё найлепшае жыццё, бо афіцыйна на працы мог слухаць Шакіру. Зато і цудоўны блок плюс бал кожнаму, а то я вас не ацаніў. Шакірин пеніс, мой талісман. Зараз надимусь бал. Я не такі жорсткі. Я гэта пачала, вы гэта пачалі. Гэта нейкая звычайная праца або удаленная, мабыць, ці не? Ну, гэта нешта даволі звычайнае для, ну, нешта такое. Грамадзянская нейкая структура там ці не? Грамадзянская. Все. Отказывай, ну. Или такі просто моя праца тут скончана. Мне яшчэ аванс не выдалі. У мяне ўзялі інтэрв'ю, і ўсё, і пайшлі. Даляры ўжо на зямлі. Алкашы ў радне. Працуй! Шакіра з пенісом. Так, Працуй, Шакіра з пенісом. Новы савецкі плакат. Новый советский плакат. Ты что, новины не читаешь? Новый советский. Пожимай Новины руку не BTS. читаешь? Да вось пару хвилин не почитал, там уже новый советский плакат. Да так зараз звычайна жыццё і ёсць. У яго была друкоўка ў працоўным кантракце, і там было напісана, што ў яго абедзенны перапынак там 8 гадзін. Добрый вариант. Добрый варыянт плюс бал. Я б так разажраўся. Мабыць, ён мог бескаштоўна бясплатна забіраць прадукцыю, якая вырабляецца на прадпрыемстве. А працаваў ён на заводзе Купаленкі. І гэта быў мужик з самым прыгожым кружаўным станікам. Я чамусьці подумала, бо гэта быў мужик з мехам трусоў. Ідзеі такі па вуліцам. Гэта цябе. Гэта цябе. Ведаеце, калі ты рок-зорка, але не на заводзе Купаленкі. Цябе. Вось яна новая романтыка. Раней набывалі просто мех кветак і ўсім дзяўчатам кідалі. А зараз мех з трусамі. Ты бачыла, колькі трусы каштуюць? Ты бачыла, колькі кветкі каштуюць? Туше. Вось і пагаварылі. Добра. Давайте так. Варыянт твой першы, Ілля, і ўвогуле першы адказ, калі пра тое, што ён не працаваў, ён быў блізак да правільнага. Ну, тыпу, не 8 гадзін працаваць, 8 хвілін? Менш. 1 гадзіну. Менш. 1 хвіліну. Больш. 5 хвілін? 2. 5 хвілін. 5 хвілін. Плюс 2 балы Алені. Падчас праверкі высветлілася, што супрацоўнік, адказаны за абарону персанальных даных, быў аформлены толькі на 4 хвіліны 48 секунд працоўнага часу ў дзень. У Нацыянальным цэнтры абароны персанальных даных адзначылі, што пры такой занятасці ён не мог паўнавартасна выконваць свае абавязкі. А калі б мог? Што тады? Ну, стаіць 5 хвілін просто на абароне, як вратарь, а потым ідзе адпачываць.
Ну, можа так. А што вы давайте напішам каментар гэтаму чалавеку, які працаваў 5 хвілін на дзень. Што б вы яму напісалі? І вы все не завідую. Ніякай заздросці. Так, што б вы... У вас ёсць варыянт, так? Мем з конем, який я вуголь привез, не моцно заїбався. Тримається. Я думаю, лепей не будзе 2 балы адыходзіць в зале. Я знайду гэты мем. Я скінуць гэты мем. Раунд, якога я баюся, шчыра кажучы, просто простое пытанне, што было абрана. Раунд фьючерсны. Пытанне прысвечана будучым зменам у Беларусі. Не тым. Сістэма адзнак звычайная, але напрыканцы за самы смешны адказ вы атрымаеце яшчэ 2 балы. У Беларусі могуць змяніць рытуальныя традыцыі. Плануюць нешта забараніць. Што менавіта? Є столькі варыянтаў. Ну, давай. Шо, столькі? Забараніць беларусам паміраць. Я забараняю беларусам спачатку сраць, а потым паміраць. Потым навіны заўтра чатай, Кірыла Калеснік забараніў беларусам сраць. Так, ну яшчэ, Александр. У гэтым лукі. Блять, у гэтым лукі даклады. Выбачайце, мне трэба рыл запісаць. Беларусы, забараняю вам сраць. Я Кірыла Калеснік, і гэта умоўна Добры геніяльнае промпт, шоу. пачакайце, ваш адказ генерыруецца. Светлана Тихановская пракаментавала, што беларусы за мяжой змогуць сраць Не, у беларусы Гішпаніі і ў Польшы. беларусы за мяжой забаранілі беларусам у Беларусі сраць. Забаранілі збірацца больш за 2 чалавекі на На пахаваннях. Это было уже. І прычым адзін з іх той, што ў труне. Так, я хацела сказаць, забаранілі хаваць больш за аднаго побач. Так, все, плюс бал, Саш. Забаранілі пакідаць на кладбішчы чарку і шкварку, бо набягаюць і знішчаюць пустазелле. Добры, плюс бал. Ну, гэта неяк звязана з кветкамі штучнымі. Кветкі штучныя забаранілі даволі даўно. Гэта нешта, што будзе. Фьючерснае пытанне. Фьючерсныя, разумееце? Future. It's about the time when the sky... Я пайшла. When the river starts to play. I think you need some water. Гэта толькі з рытуальнымі. Забараняем сраць, рытуальныя. Ага. З рытуальнай паслугі. З рытуальнымі. З рытуальнымі паслугамі. Паслугамі. Не смешны і няправільны, але больш проста Жыццёвы. жыццёвы. Мы ж так выглядаем сёння, нібыта жыццёвыя праблемы павінны абмяркоўваць. Ну, мы пачалі з пустазелля, гэта жыццёвыя праблемы. Забароняць бюро рытуальных паслуг браць такія дэбільныя грошы. Нет, там не дэмільныя, там вялікія. Там. Дэбільна вялікія грошы. Просто у Беларусі Дэбільныя памерці грошы з гэта банку трэба прыкола. быць мільянерам, Да, каб я памерці ведаю, ў Беларусі. Таму і не паміраю. А за мяжой памерці а за мяжой яшчэ больш каштуе памерці. Просто меня собаки просто з'ядуць. Просто тебе гэта ўжо не будзе цікавіць. Так. Добра, дарэчы, ты даволі блізка да правільнага адказу. Я думала, забаранілі рабіць всраты надпісы на могілках. Нет. Типу там каляну ад братвы. Я думаю, тыпу, ну Падводны. вось, пачатак, калі нарадзіўся, потым калі памер, вось гэтай дэбільныя лічбы. Типа Вені, віді, Вічі. випій. Выпі. Вічі і реклама крабовых палочок. Санта Бремер продав. Номінін Санктум Бремер. І номені потрефілі спіріту санкті. Добре, плюс бал за Вені, віді, выпій. У тебе ўсё. Я разумею, чаму ты так таленавіта алкашей у сваёй сям'і рабіў. Вені, віді, выпій. Там не трэба было нічога рабіць. Веня, выпій. Веня, выйдзі, Видишь, выпей. Выйдзі, выпій. То бок гэта звязана Мементо з... моря. Коштом не. З Карпе коштамі? Дзіма. Карпа Дзіма. Гэта звязана з коштамі ці гэта звязана з працай пахавальных гэтых агентств? Ну, давай, гэта з грошамі звязана. Тады і з працай.
Забаранілі трабаваць скідос, калі яшчэ нехта памірае у бліжэйшыя дня 3. 1+1. Ну, тыпу, да. Правядзі Прынясі аднаго нябожчыка, атрымаеш Да. другога Правядзі сябра. Ведаючы цябе, ты можаш прапанаваць ну ведаеце, у нас там ёсць бабуля, яна там ужо да панядзелка пазычыла гэты панядзелак пазычыла там, яна можа праз 2 дні можа дамовімся. Добра, +бал. Забароняць заранее набываць месца на могілках. Спадзяюся, што не, але А варыянт ты набыў. у мяне есть Месца на кальварыі у просто. мяне ў Беларусі засталася толькі адна нерухомасць. Кошт на грабы, мабыць. Кошт на грабы, што кошт на Забароняць грабы? кошт на Забароніць кошт на грабы? Яны Вялікі яны кошт. цяпер бясплатныя? Ну, чаму не? Было б файна. Але гэта неяк, ведаеце, такая навіна, якая заўсёды заставляе тебе думаць, што нешта зараз будзе просто пиздец, бо в Беларусі сталі бясплатныя троны, і ты думаеш, ну ўсё. Ну ўсё, я павяртаюся. Ужо можна. Дарэчы, гэта даволі добрая навіна, шчыра кажучы. Ну, для мяне, я вось як я сябе ўяўляю весь З твоей нерухомасцю. Так. Забароняць вось гэтыя старажытныя пахаванні, калі з табой хаваюць тонну золата. Так нельга. Твоих дзяцей. Так, як мы перайшлі ад таго, што я заможны То. чалавек, у мяне ёсць дыван і тэхніка, да? Мяне хаваюць з куфрам грошай. Прамая карэляцыя. Прамая караля. Ты становішся больш заможнай з кожным словам. Ну, у некаторых агенцтвах ёсць такая практыка, калі яны Даляры на вочы кладуць, гэта егіпецкія. якога ж памеру Даляры на патрэбна вочы, быць. 1 гэты еўра на язык. На язык. Для харона. Карацей, ёсць практыка, калі яны людзям, які ў стрэсе, пахаванне гэта 99% гэта стрэсы, толькі 1% свята. Вось. Спакойна, я яшчэ не закончыла. Не віншуем, што? Ну так вось, яны людзям у стрэсе прапаноўваюць не самыя танныя опцыі, а адразу вось самыя дарагія. Дарэчы, ты яшчэ бліжэй да правільнага адказу. Вось. І яны вось гэта робяць, калі чалавек ужо вельмі ў стрэсе не можа прыняць рашэнне, што рабіць, вось яны там проста тыкаюць вось што прапанавалі, і так яны зарабляюць свой працэнт. Карацей, ты даволі блізкая да правільнага адказу. Я думаю, што нават мы можам яго залічыць. Плануюць забараніць браць грошы ў дзень пахавання. То бок, каб чалавек змог ацаніць ўсё тое, што трэба, не трэба, і таму плата будзе з нейкай, плануюць, што яна будзе з нейкай адсрочкай. Ну так, У дзень там- смерці ты маеш на ўвазе? Менавіта ў навіне было напісана прымаць грошы ў дзень пахавання. Окей, +2 балы, Саша. Чвёрты раунд інверсійны. Вы пачуеце адказ, а не пытанне. Ваша задача адгадаць пытанне. Як заўсёды, за смешны варыянт 1 бал, за правільны 2. Дык вось, адказ. Здымак кіраўніка. Што адкапаў у той самы ахоўнік персанальных даных у сваёй базе, што яго зволілі? Той самы здымак кіраўніка, +бал. Што забаранілі прыносіць на пахаванне агенцтва? Здымак кіраўніка. Агенцы. Што вісіць у кожным кабінеце ў Беларусі? А можна мінус бал? Які быў першы здымак у свеце? На 6-й дзень ён зрабіў зямлю і неба, на 7-й ён не мог, і ён фатаграфаваўся. Зрабіў першы селфач. Так, добра, +бал. Што ты можаш такога знайсці ў Тіндары і напісаць жанчыне кіраўніка, каб атрымаць павышэнне на працы? Якая ты пашвара трошкі, +бал. Добра, што я не твой прамы кіраўнік, я ўсяго вядучы. Што не рэкамендуецца прыносіць на першае спатканне? Здымак кіраўніка.
Кіраўнік твоя маці. Плюс бал. Як ненатуральна гэта было. Дзякуй, люблю цябе. Я хотіла підтримати. Дзякуй. Лох. Яка нова категорія на протхапі з'явилася? Здымак квартиры. Плюс бал. Здымак кіраўніка. Што знайшлі ў школьніка ў цэнтры круга па вызову сатаны? Здымак кіраўніка. Плюс бал. Я розумію. А што стаіць у Кірыла Калесніка на тэлефоне на застаўцы? Я думаю, ты маеш на ўвазе iPad, і тады там стаіць вось гэта. Вот гэты здымак кіраўніка. Трымайся. Мы былі сябрамі, я чуў. Добра, плюс бал. А, Што стала? Прычыны першы сусветны. Што стала? Што стала прычынай звальнення супрацоўніка? Ты хочаш нешта сказаць? Калі смеш... Першае слово. Што стала? Што ж стала прычынай? Што стала прычынай звальнення тых людзей, якія сфоткалі вось SEO амерыканскай кампаніі з яго полюбоўніцай на канцэрце? Добра, плюс бал, цябе плюс 2 балы. У працоўным чаце адміністратар Менскай спартыўнай спартзалы і яшчэ 3 супрацоўніцы публікавалі абразлівыя стыкеры, асновай для якіх было фота іх кіраўніка. Калі ён пра гэта даведаўся, то пайшоў у суд. Добра, плюс 2 балы Саша. Аплодисменты. Раунд місіянерскі. Класічны раунд з класічнай сістэмай балаў. Плюс 1 і плюс 2 балы. Беларуская касманаўтка Анастасія Лянкова расказала пра незвычайную касманаўтскую традыцыю перад самым вылетам. Угадайце, што гэта за традыцыя? Што робяць касманаўты перад самым вылетам? Яны збіраюцца ў бані, у лазне кожны раз. Потым яна едзе ў Маскву, і яна блытая і застаецца ў Ленінградзе. Прасынаецца, а там і дзед П'еха. Шакіра. Шакіра. Так тупо, што плюс бал, добра. Якія традыцыі касманаўтаў вось вы ведаеце перад самым вылетам? Ідуць апошні раз у нармальны сральнік. Бо потым не будзе. Не хвалюйцеся, беларуская касманаўтка, я забараніў усім сраць. І паміраць. Вам усё роўна не трэба. Добры плюс бал. Так, ну традыцыя касманаўтаў гэта ісці разганяць мітынгі, мабыць, не? Добра, давайте так. Некалькі гадоў таму Мянчук зрабіў тое ж, але без скафандра і амаль сеў на 3 гады. Шмат опцый. Без скафандра? Без скафандра. Мабыць, яны перад адлётам, яны голыя, прануюць скафандр і ходзяць у ём. Я не ведаю, такая традыцыя. Адзяваюць скафандры і ходзяць у ім. Так, голыя. Голыя. А мужик зрабіў гэта без скафандра, і таму... А там напрыканцы глядзець будзе? Добра, плюс бал. Яны кажуць, паехалі. І мужик паехаў і сел на 3 гады. Мужик паехаў без скафандра, з Просто глузду паехаў. паехаў. З глузду сел на 3 Пацаны, гады. я сменку забыў. Добра, давайте яшчэ вам маленечкая падказка. Не ўсё золата, што аліварыя, не ўсё дождь, што мокрае. Не ўсё цытата, што ВКонтакце. Блин, космонавты, яны пісуюць на космічны карабель. Амаль не на карабель. Не на карабель? Не на Я карабель. читала на карабель. На скафандр. У скафандр. То бок мой варыянт са сральнікам быў самы блізкі. Даволі блізка. На мужика не пісують, да? На землю, каб На вярнуцца. землю, вось. Это неправильно? На Не, землю? пакуль правільнага адказу не было, але мне падабаюцца ўсе варыянты, плюс бал кожнаму. На кіраўніка. На здымак кіраўніка. На машину, якая прывозіць іх на поле? Так, яны, прычым, давайте здагадаемся, трэба невялічкае удакладненне не на ўсю машыну. На коло?
Так, на правае кола. Яны спраўляюць малую патрэбу на задняе правае кола аўтобуса, які вязе іх менавіта да ракеты. Вось, яны у сцяпі пасярэдзіне стопяцца і робяць вось гэта ўсё. Як робяць яны гэта ў скафандры асабіста жанчыны, я нават пытаць не хачу, але... Мне больш цікава, адкуды гэтая традыцыя пайшла? Вось якая серыя івентаў адбылася, што яны вырашылі? Вось гэта дакладна добрая прыкмета. Дагэтуль же жывёл адпраўлялі, і жывёлы ж выходзілі, яны выпісалі. Не, я ўпэўнена, што гэта просто было, вось я не веду, першае пакаленне касманаўтаў, і хтосьці з іх просто моцна хацеў пассаць, але касманаўты вельмі суеверныя, і таму яны такія, все, ладно, пашлі. Ты пассаў, вярнуўся? О, ён пассаў, вярнуўся, гэта не пассаў, не вярнуўся адразу. Вельмі цікава, як вот кіроўцу працуецца на гэтай працы. Ён вязець людзей, потым яны выходзяць такі, што адбываецца? Опять мыць. Ладно. А уявіце, у яго ёсць трошкі комплекс таго, што ён нікуды не ляціць, і ён з усімі разам, таму што, каб прыяднацца. Не, можа, яму падабаецца проста глядзець. Плюс 2 балы Алене. Я зачитаю вам пытанне, у якім чагосьці не стае. Вы можете мне даслаць 2 варыянты, адзін правільны, на вашу думку, адзін смешны. Потым я зачитаю усе, і ваша задача знайсці сярод усіх той, который правільны. Вось, за правільны варыянт вы атрымаеце плюс 4 балы, калі вы кагосьці падманіце сваім варыянтам, вы атрымаеце 2 балы, і за самы смешны, які абяроце вы, гледачы, хтосьці яшчэ атрымае плюс 4 балы. Мінчука не пусцілі ў метро, таму што ён... Мінчука не пусцілі ў метро, таму што ён лох. Мінчука не пусцілі ў метро, таму што ён нассаў на кола цягніка. Мужика не пусцілі... Мужика не пусцілі ў метро, таму што ён тэрарыст. Мужика не пусцілі ў метро, таму што ён голасна чытаў хоку. Мужика не пусцілі ў метро, таму што яго было шмат рэчаў. Мужика не пусцілі ў метро, таму што ён нёс партрэт кіраўніка. Мужика не пусцілі у метро, таму што ён не вызначыўся з падлогай. І мужика не пусцілі ў метро, таму што ён быў без абутку. Партрэт кіраўніка і альбо праз тое, што ён мужик лох. Окей, добра. Абіраем тады першы смешны варыянт. Што? Лох? Подлог. Так, давайте, тады у нас ёсць кіраўнік і лох. Давайте поаплодируйте, кто за лоха. Поаплодируйте тады, хто за кіраўніка. Ага, все, я зразумеў. Так, у нас перамагае лох, гэта у нас Алена. Нават тут кіраўнік не перамог. Дык вось, добра, цяпер вам трэба знайсці правільны варыянт. У вас трохі менш варыянтаў цяпер, але я упэўнены, вы бы не сказалі, што Мінчука не пусцілі ў метро праз тое, што ён лох. Маглі не пусціць. У Беларусі ўсё магчыма. Так, добра. Краіна магчымасць. Краіна. Я за абутак. Ты за абутак. Ну, давайте за рэч. Было шмат рэчаў. За шмат рэчаў. А за сябе можна галасаваць? Так, але ж ты ж не атрымаеш, тебе ж правільны трэба знайсці. Мать. Ну, тэрарыст, ну што? Добра. Тады тэрарыст плюс 2 балы Ілле. Потым пра абутак плюс 2 балы Саша. Ты сказала у нас пра рэчы. Было шмат рэчы, гэта яшчэ плюс 2 балы Ілле. Насамрэч ён не вызначыўся з падлогай, гэта не была памылка. У менскім метро адбыўся канфлікт паміж пасажырам і службай бяспекі. Мужчына спрабаваў трапіць на платформу станцыі Міхалова з рулонам лінолеуму, але яго не пусцілі, не прайшоў па габарытах. То бок плюс 4 балы у нас ніхто не атрымлівае, а цяпер я павінен атрымаць статыстыку. Гениальное шоу.
Сённяшняя гульня, яна незвычайная. Сённяшняя гульня, яна не просто так. У сённяшняй гульне І нават не зараз дрэнна будзе вже. Аневризму зараз словіш. Давай. А, Працягуй. І сёння перамагла Саша! Пытанне для гледачоў. Спачатку абмяркуем тое, што было мінулым разам. Магілёўскі канфіскат прадае даволі незвычайныя для ўжываных прадметаў, але тыя, каму гэта патрэбна, дакладна знойдуцца. Што выставілі на паліцы? Правільным адказам былі слойкі. Правільнага адказу у нас, на жаль, не было, але быў добры варыянт, самы смешны. Магілёўскі канфіскат прадае даволі незвычайныя для ўжываных прадметаў. Былыя труны. Той, хто нам гэта напісаў, мы напішам вам. Новае пытанне для гледачоў. У Беларусі з'явіўся маркетплейс для чужых. Дасылайце вашыя варыянты ў каментары. Самы смешны, на нашу думку, і першы правільны атрымае ад нас невялічкі падарунак. А на гэтым мы закончваем наш выпуск. Дзякуй за тое, што прыйшлі, дзякуй за тое, што нас глядзелі. Не забывайцеся, што вы можете на нас падпісацца, не забывайцеся, што вы можете націснуць падабайку. Таксама вы можете дапамагчы нам па спасылцах в апісанні, там ёсць Buy Me Coffee, Patreon і Boosty. Не забывайцеся глядзець, падтрымліваць і любіць беларускае, бо яно таго вартае.